слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы «Я люблю». Нядаўна мы з сям'ёй паглядзелі мастацкі фільм. Яго назва «Апошняе слова». Гісторыя пра пажылую і багатую жанчыну, якая стамілася ўсё кантраляваць і стамілася жыць. Раптам ёй у галаву прыйшла ідэя напісаць некралог пра сябе пры жыцці. Калі яна стала вывучаць гэта пытанне, зразумела, як выглядае добры некралог памерлага чалавека. Першае, яго любіла сям'я. Другое, ён быў на добрым рахунку сярод сяброў і знаёмых. Трэцяе, ён змяніў жыццё кагосьці. І чацвёртае, у яго быў нейкі козыр. Нічога з пералічанага не было ў галоўнай гераіне, але яна гэтага дамаглася. Скажу, што ў кожнага веруючага чалавека ёсць сапраўдны козыр. Гэта хрысціянская любоў. Гэта заўсёды перавага, гэта багацце, гэта рэсурс, які не губляе сваёй каштоўнасці. Пра гэта мы і пагаворым сёння. Прачытаем з другога паслання Яна першыя 3 вершы. Старац, выбранай спадарыні і дзецям яе, якіх я люблю ў ісціне, і не толькі я, але і ўсе, хто спазнаў ісціну. Дзеля ісціны, якая жыве ў нас і будзе з намі вечна. Няхай будзе з вамі мілата, літасць, мір ад Бога Айца і ад Господа Ісуса Хрыста, Сына Айца ў ісціне і любові. Цікавы ліст напісаў апостал Ян. Ён аўтар Евангелія, 3 пасланняў, кнігі адкрыцця. Мы прачыталі ўступ яго другога паслання. Гэта адзін ліст папірусу, спецыяльная нагода. Такія лісты першасвятары пасылалі юдзейскім чытачам, якія жылі за межамі Палестыны. На момант напісання паслання Ян быў адзіным апосталам, хто застаўся ў жывых. Што хвалявала гэтага хрысціяніна? Я думаю, як не вярнуцца да старога, закону, абразання. Як не пабегчы наперад, падхапіўшы новыя духоўныя хваробы? Як захаваць сілу сапраўднай веры? Ведаеце адказ знахамітага апостала? На ўсе гэтыя пытанні я люблю. Напэўна, вы заўважылі, што любоў і ісціна самыя важныя словы ў гэтым уступе. Але прызнанне і доказ любові – гэта вяршыня чалавечых адносінаў. Я люблю, я кахаю. Гэтыя словы вельмі каштоўныя. Яны самыя жаданыя для жаніха і нявесты, жонкі, мужа, дзяцей і бацькоў. У нашай сям'і ёсць звычка. Калі хтосьці са сваіх тэлефануе ў дамафон, трэба агучыць пароль. Чальцы сям'і ведаюць, што правільны адказ «Я цябе люблю». Мы імкнемся пісаць адзін аднаму пра свае пачуцці, шкадуем, калі выпускаем магчымасць сказаць «люблю» ці «кахаю». Сябры, нам ніколі не будзе досыць слоў і спраў любові. Нас цягне да тых, хто нас па-сапраўднаму любіць. Пакуль ёсць час, нагоды, нават іх адсутнасць, давайце будзем прызнавацца адно аднаму ў любові. Прыгадаем апошнюю вячэру Хрыста з вучнямі. Апостал Ян пісаў пра гэта ў 13 раздзеле свайго Евангелія. Ісус абмыў ногі вучням. Ян назваў такі занятак, рабоў і слугаў, любоўю на справе. Да такой любові Христос заклікаў усіх сваіх паслядоўнікаў. Паслухайце, любіце адзін аднаго, як я палюбіў вас. Біблія вучыць нас менавіта гэтаму. Гэта кніга пра мастацтва камунікацыі з Богам і людзьмі. Господ пра свае словы, напісаныя рознымі людзьмі, звяртаецца да народаў, гарадоў, груп, сем'яў, асобных людзей. Святое Пісанне звяртаецца да ўсіх і кожнага. Напісана габрэям, чуюць беларусы, атрымалі філіпійцы, разумеюць берасцейцы, пасланне да Яна атрымлівае кожны.
Як музыка мае універсальную мову, так і хрысціянства зразумела звяртаецца да навакольнага свету. Сёння мы слухаем Яна. А вы, сябры, памятаеце, як пачыналася яго гісторыя? Рыбак стаў апосталам. Яго паклікаў настаўнік з Назарэта: «Ідзі за мной». Чалавек без адукацыі, досведу, сувязяў ператварыўся ў лаўца людзей. Апостала! Нічога дзіўнага. Бог думае глобальна, але дзейнічае лакальна. Звычайна ён змяняе аднаго чалавека, запальвае яго, а потым праз яго дапамагае іншым. Так дзейнічаем і мы. Адна запалка, здольная запаліць камін, ператварыць кучу дроў у вогнішча ці стаць чыннікам з'яўлення абеду на стале. Што ж жадае сказаць нам Бог сёння праз Яна? Ён звяртае нашу ўвагу на яго асобу і матывацыю. Ліст піша «старац», як мы прачыталі. Адно грэчаскае слова, але два значэння – пажылы чалавек ці прэсвітар. У арыгінале перад гэтым словам артыкль, значыць, чалавек быў вядомы. І вось ён любіць. Ён моліцца за сваіх чытачоў. Чаму? Ён дзейнічае так дзеля ісціны. Да каго ж ён звяртаецца? Выбраная спадарыня, адна з цэркваў. Выбраная эклекта і спадарыня Кірыя. Словы вельмі блізкія па значэнню да царквы. Яны цалкам маглі азначаць нейкую царкву ў Рымскай імперыі. Гэта нейкі сабіральны вобраз. Большасць даследчыкаў падтрымліваюць такі пункт гледжання. Дарэчы, Ізраіль і царква маляваліся ў выяве жанчыны. Пра што піша Ян? Пра ісціну. У першых 3 вершах гэта паняцце ўжываецца 4 разы. Што ёсць ісціна? Знаёмае і філасофскае пытанне. Ужо немала кніг напісана і дыспутаў праведзена. Гэта пытанне хвалявала сучаснікаў Хрыста, нават Пілата. Правільнае пытанне гучыць інакш. Хто ёсць ісціна? Евангеліст Ян ужо даваў адказ у 14 раздзеле свайго Евангеля. Ісус сказаў: «Я ісціна, шлях і жыццё». Калі ён ісціна, тады і яго словы ісціна. Для Яна ісціна мае чароўную і канчатковую рэальнасць. Яна ў Хрысце. А таму ісціна вечная, ісціна ў царкве, яна там застаецца, захоўваецца, ісціна распаўсюджваецца праз царкву. У 2022 годзе Беларусь святкуе 500годдзе малой падарожнай кніжцы Францыска Скарыны. Ён выдаў яе ў Вільні ў 1522. Гэта спроба данесці ісціну падарожнікам. Невялікі фармат, псальмы, малітвы, каляндар, ісціна ў кішэні падчас небяспечных вандраванняў. Якую ісціну мы пакліканы несці ў навакольны свет сёння? Сродкі масавай інфармацыі у людзей не выклікаюць даверу. Альтэрнатыўныя крыніцы інфармацыі трэба прасейваць. Сведчанне людзей, розныя ўдзельнікі, розны пункт погляду. Сапраўдная ісціна вядзе да хрысціянскай любові, якой? Чалавечай і Божай. А таму я люблю, чуем мы Яна. Гэту мову цяжка зблытаць, яе разумее кожны. Нядаўна я вывучаў гісторыі жыцця Францішкі Уршулі Радзівіл, жанчына, якая жыла ў Нясвіжы. Гэта прыклад любові да сваёй сям'і. Захавалася 1300 лістоў яе перапіскі з мужам. Навукоўцы іх вывучаюць. Я кахаю, важна сказаць, важна чуць. Я люблю, вялікі падарунак маленькага чалавека. Неяк наш сын наведаў сяброў, адну сямейную пару. Мала таго, што гэта мы шукалі сустрэчы, так яшчэ яны адправілі яго да хаты з прадуктовым пакетам. Для нас гэта было доказам любові на справе. У апостала Паўла мы чытаем, бо ў Хрысце Ісусе не мае сілы ні абразання, ні неабразання, але вера, якая дзейнічае любоўю. Дзе? Усюды. У царкве, у горадзе, у краіне. Любоў – праўдзівы патрыятызм. Ведаеце чаму? Таму што ён любіць. І гэта мы чуем ад Яна. Практычная Божая любоў натхняе апостала. Ён шмат разоў пераконваўся ў ёй на справе. Напэўна, Ян памятаў святочны ўезд Хрыста ў Іерусалім, калі натоўп крычаў: «Асанна, гэта значыць выратуй нас». Людзі не разумелі, што Хрыстос жадаў стаць не мэрам горада, а царом сэрца. Нават сёння ён жадае выратаваць нас ад адсутнасці любові.
Ян быў любімым вучнем Ісуса. Ён ляжаў на грудзях настаўніка. Сын грома, хутчэй за ўсё, з-за характару зямнога бацькі, зараз сын Божы, таму што прыняў Божую любоў, якая абмывае сэрца. Сам Ян пісаў: «Глядзіце, якую любоў даў нам Айцец, каб нам называцца і быць дзецьмі Божымі. Свет таму не ведае нас, што не спазнаў яго». Адна дзяўчынка сведчыла, што царква для яе сапраўдная сям'я. Яна з жаданнем чакае нядзелі, каб сустрэцца з самымі блізкімі людзьмі, веруючымі. Яна атрымала і аддае любоў. Ян жадае гэтага для ўсіх вернікаў. Памятаеце, ён піша: «Няхай будзе з вамі мілата, літасць, мір ад Бога Айца і ад Господа Ісуса Хрыста, Сына Айца, у ісціне і любові». Гэтыя словы «малітва да Бога» і жаданне сэрца апостала я б назваў мілату, літасць, мір у ісціне і любові ад Айца і Господа Ісуса Хрыста бяспройгрышным дабраславеннем. Такім чынам, Ян сведчыць: «Я люблю, таму што Господ палюбіў мяне, а я люблю». Я на любовь любовью отвечаю, добром стараюсь воздавать врагу, но с каждым днем яснее понимаю, что так любить, как ты, я не могу. Я падаю, меня ты поднимаешь, я шаг ступлю и падаю опять, а ты моих грехов не вспоминаешь. Лишь ты один умеешь так прощать. Я не могу любить, как ты, но все же хочу достичь высот твоей любви. Ты знаешь это, милосердный Боже, желание мое благослови. Я не могу любить, как ты, но все же хочу достичь высот твоей любви. Ты знаешь это, милосердный Боже, желание мое благослови. Я не умею, так как ты, смиряться, все понимать, обиды забывать, быть верным, кротким, истины держаться, довольствоваться малым, не роптать. Так сострадать, как ты, я не умею, так поддержать, как ты, я не смогу. Но ты меня ведешь своей тропою, и жизнь мою не отдаешь врагу. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог. Хочу достичь высот твоей любви. Ты знаешь это, милосердный Боже, желание мое благослови.
но все же хочу достичь высот твоей любви. Ты знаешь это, милосердный Боже, желание мое благослови.